Усім привітання. Сьогодні ми завітали у галерею Ускладовая на неке дивне мероприємство під назвою «Плюс-мінус». І зараз Влад Бубін, ідейний натхняльник і удільник сьогоднішньої імпрези, розкаже нам, що це, власне, за мероприємство, з чого все починалося. Влад, калі ласка, що стоїть за самою назвою і от ця тема розпад Совєтського Союзу, чому це тобі цікаво і як це відбувається на твою творчості? Ну, сёння была імпрэза плюс-мінус 20, гэта датычылася таго, як я распаўся з Савецкі Саюз, але заўсёды тыя людзі, якія жылі ў Савецкім Саюзе, у них ёсць нейкая настальгія. Добра, але я так разумею, у цябе асаблівай настальгіі такой як бы няма, бо мне здаецца, што по-перше, в советські часи ти шмат часу провів у Венгрії, якби був одарваний крихо від власної советської реальності. У Венгрії все-таки була більш свободна країна, більш можливості, це ніяким чином повпливало от на твою, в тим ліку, цікавість до музики, мистецтва, культури або ні? На мій погляд, моє життя у Венгрії повпливало у тим сенсі, що я стаў тым музыкам, які робіць авангардную музыку ці рок-музыку. Таму што венгерская культурная традыцыя неяк разам з рок-музыкай, якая здарылася ў 60-е гады, яна зрабіла некі новы крок і я раблю зараз новую музыку, і я міксую. Сёння я рэміксаваў старыя савецкія нейкія творы з рытмамі хіп-хопу і з рытмамі тэхна. І я прадэманстраваў гэта для беларускай публікі. З савецкім мінулым трэба неяк развітвацца творча, іранічна і карысна для сённяшняга дня, так? Так, я думаю, што трэба сказаць да сустрэчы і ўсе ў добрым некім. Людзі, якія рабілі нешта ў савецкім мінулым, яны вельмі добра будуць ставіцца да таго, што я сёння зрабіў. А ці будзе гэта зразумела і цікава больш маладым людзям, которые выраслі ўжо пасля распаду Савецкага Саюза? Я просто раблю тое, што я раблю. Раблю міксы, раблю музыку, раблю танцывальную музыку. І я бачу, што вельмі добра людзі ўспрымаюць тое, што я раблю. І гэта могуць быць, на мой погляд, і савецкія рэчы, і беларускія традыцыйныя рэчы. Таму што я сёння выкарыстоўваў шмат сэмплаў з беларускай традыцыйнай музыкі і іншыя. А з савецкіх часоў і дагэтуль якія-небудзь артысты, групы ёсць найбольш для цябе цікавыя? Якія не страцілі актуальнасць? Ну, на мой погляд, сярод маёй вялікай калекцыі запісаў ёсць «Звукі Му», ёсць гурт, які мае назву «Цэнтр», і ёсць малады гурт Pussy Riot з Москвы, з якім я спісаўся, і я думаю, што мой лейбл, з якім я супрацоўнічаю, гэта лейбл, які мае назву Haze.org, ён зробіць такі трыб'ют Pussy Riot. Гэта феміністкі гурт з Расіі. Ну, гэта я ведаю, яны неяк звязаны з арт-групай «Вайна», так? Так. Так, а як ставіш до самой актыўнасці і творчасці гэтай групы? Вельмі добра, таму што справа ў тым, што рэаліі змяніліся, і шмат людзей выкарыстоўваюць нейкія рэчы супраціў гуманнасці ці супраціў нейкіх традыцыйных. Цябе не пужае экстрэмізм? Так мастакоў? Ніколі. Таму што я бачу, я спісаўся, што гэта вельмі культурныя людзі. І зараз іх арыштавалі, я ведаю, у нейкіх дзяўчын ёсць маленькія дзеці. І я думаю, што гэта
супраціў усіх гуманных рэчаў, калі іх арыштавалі, не знаходзяцца пад арэштам, і я буду падтрымліваць гэтых людзей. Я ўбачыў у Пусі Райт вельмі культурных людзей, якія жадаюць неяк змяніць інтэлектуальную прастору і прастору таго, што ёсць зараз у Расіі у палітычным сэнсе. Наколькі я разумею, ты даволі паспяхова апошнім часам сваю музыку прадаваў праз інтэрнэт і выкарыстоўваючы ўсе сучасныя сродкі камунікацыі. Можаш што-небудзь пра гэта сказаць? Так, гэта былі Beatport, гэта былі E-Music, гэта былі іншыя сродкі. Я атрымаў з гэтага грошы, я... Для мяне гэта была нейкая змена арыентыраў, таму што фактычна гэта стала для цябе з хобі нейкай другой прафесіяй, так? Разам з выкладчыцкай. Часткова, таму што я зразумеў, што за мае музычныя творы людзі ў ЗША, ў Вялікай Брытаніі, ў Аўстраліі, яны жадаюць плаціць грошы. Я зразумеў, што нешта змяняецца. Пасля гэтага само стаўленне тваё да творчасці мянялася, або ты заўсёды аднолькава ставіўся да сваёй творчасці? Так. Памянялася, так, успрыманне? Памянялася, таму што я пачаў рабіць больш тэхна-хаус праектаў у стылі драм энд бас і хіп-хоп. Але ж ты гэта робіш, таму што табе сапраўды гэта цікава, не толькі ў камерцыйных мэтах, я так разумею. Так, таму што я выкарыстоўваю, напрыклад, сэмплы з нацыянальнай музыкі, з народнай музыкі беларускай. І такім чынам я прадстаўляю беларускую музыку для шырокай аўдыторыі на захадзе і праз Beatport і E-Music і іншыя парталы, вялікія крамы. Людзі слухаюць гэта і разумеюць, што ёсць яшчэ адна нацыя, якая мае назву Беларусь, і яны слухаюць гэтую музыку. Для цябе гэта важна, каб ўсё-такі людзі ведалі пра такую краіну, што ёй адбываецца? Па-першае, так. Я гэта зрабіў, і многія праекты я рабіў, і шукаў сэмплы, шукаў запісы. І некія запісы я знайшоў праз Кірчука. Для мяне гэтыя запісы даў Лёня з гурта «Князь Мышкін». І я іх выкарыстоўваў, гэта былі старыя запісы з вёсак старых, людзей, якіх няма, я іх выкарыстоўваў у сваіх хіп-хоп кампазіцыях, і людзі з вялікім задавальненнем слухалі гэта ў Францыі, у Вялікабрытаніі, у іншых краінах. Улічваючы назву сённяшняга мерапрыемства, все-таки твоя думка, мы развіталіся з савецкім мінулым, або мы все-таки працягваем часткова ў ім жыць? От сітуація сучасна Беларусі культурная і эканамічна, і інша. На мой погляд, Беларусь засталася ў тым стане, які было ў савецкім мінулым. І большасць насельніцтва прытрымліваецца поглядаў, якія былі ў савецкім мінулым. І я думаю, на мой погляд, нічога не змянілася. І гэта галоўная праблема Беларусі. Добра, дзякую за размову. І я думаю, што мы яшчэ сустрэнемся з табой на іншых цікавых мерапрыемствах. Да пабачэння. Дзякую.